На центральной площади города Гродно, побоч с кафедральным костелом святого Франциска Ксаверия, находится уникальная, одинная в Беларуси аптека-музей. Она размещается в будинку найстарейшей в Украине аптеки, побудованной иезуитами в 1709 году в комплексе Гродненского коллегиума помника истории и культуры 17-18 столетия. Аптека-музей в Гродні – это не музей, это хутчэй музейная экспозиция у особной зале дзеючай аптеки. Першая аптека в Гродно у документах и городских летописах згадывается в 1687 году. Заснавальниками ее стали монахи и иезуиты, и была она призначена для выхованцев и выкладчиков иезуитского колледжа, який засновал Стефан Баторы. Будинок, у яким знаходится аптека-музей сёння, был побудаваны на рынковой площади в 1709 году. Аптека была жыццёва неабходна для насельніцтва Гродна, і яе паслугамі карысталіся ўсе гараджане. Першапачаткова езуіцкая аптека была аднапавярховая. У 1763 годзе пабудавалі другі паверх. Гэта дазволіла фармацэўтам весць больш актыўную навуковую дзейнасць. Асноўную частку калекцыі ствараюць экспанаты 19-го пачатку 20-го стагоддзя. Невялікае абсталяванне, посуд, кнігі, дакументы, медыцынскія інструменты. На сцяне можна ўбачыць гербарый знакамітай пісьменніцы Элізы Ажэшка. Гербарызацыя ў той час была асновай аптэчнай прамысловасці. Ганаровая грамадзянка Гродна сама збірала лекавыя расліны і ведала назву кожнага з іх на трох мовах. Ажэшка мела зносіны з мясцовымі знахаркамі і пісала нарысы на батанічныя тэмы. У 2012 годзе, дзякуючы намаганням кандыдата біялагічных навук Мікалая Дарашкевіча, выдавецтве «Кнігазбор» выйшла кніга нарысаў Элізы Ажэшкі «Людзі і кветкі над Днёманам». Гэта кніга ніколі не перавадавалась на мове арыгінала канца 19-го стагоддзя з часу жыцця пісьменніцы. У 1885 годзе аптэка вельмі пацярпела ад пажару ў цэнтры Гродна. Тады ў гістарычнай частцы Гродна згарэла 1500 дамоў. Таму поўнасцю ўзнавіць першапачатковы выгляд аптэкі немагчыма. Затое да сённяшніх дзён захаваліся старыя дакументы фармацэўтаў. Напрыклад, у калекцыі музею немала сігнатур. Сігнатур – гэта аптэчная копія рэцэптаў, якая з'яўлялася справаздачным дакументам. Пакупніку лекаў выдаваўся каляровы бланк у выглядзе папяровага ярлычка. Яго асобным чынам прыклейвалі пад этыкетку, размяшчалі пад каўпачком ці клалі пад каробку з зёлкамі. Нягледзячы на войны і неаднаразовую змену ўладальнікаў, аптэка існавала ў гістарычным будынку да 1950 года. У музейнай экспазіцыі сёння можна ўбачыць даўно забытыя лекавыя формы. Напрыклад, круглыя пілюлі, якія па форме нагадваюць ягады рабіны, якія часцей за ўсё залацілі або серабрылі, каб пазбегнуць склеівання. Але акрамя іх калісьці прадавалі і незвычайныя зёлкі, карысныя цыгарэты. Вядома, імі лячэбная вытворчасць не абмяжоўвалася. Сярод аптэчнага посуду можна ўбачыць рэторту, якая выкарыстоўвалася як частка перагоннага апарата, каб прыгатаваць парфуму з гаючымі пахамі, якія дапамагалі пацыентам, каб пазбегнуць галаўных болей. Значны прыбытак старажытным аптэкарам прыносілі прэпараты страўнікава і сардэчнага характару. В асноўным гэта былі лекі на аснове гарэлкі. У аптэцы была свая лабараторыя, дзе распрацоўвалі рэцэптуру гаячага алкаголя, а карысць прыносілі спалучэнне траў у складзе напою. Акрамя гарэлак рыхтавалі лекавае піва, пуншы, лікёры, бальзамы, наліўкі, настойкі. Склад старажытных лекаў часам быў незвычайны. Адным з кампанентаў з'яўляліся вантробы жывёл. Менавіта таму сёння на сценах музея аптэкі можна бачыць пудзілы розных гадаў, рыб, марскіх зорак, вожыкаў. Яны былі не толькі сыравінай для вырабу лекаў.
Лічылася, што экзатычныя муміі прыцягваюць пакупнікоў, ствараючы адмысловую атмасферу таямнічнасці, таму часта іх размяшчалі прама побач з касай. У музеі аптэкі да гэтага часу захавалася пудзіла глушца, са страўніка якога калісьці была прыгатаваная лекі ад язвы. Каб больш падрабязней даведацца пра гісторыю незвычайнай аптэкі ў Гродна, вы можаце звярнуцца ў бібліятэку.